Перш чым пачнем абмяркоўваць павестку дня, прапануецца прадаставіць магчымасць выступіць нашым гасцям. Сярод гасцей старшыня партыі «Беларускі народны фронт» Рыгор Кастусёў. Добры дзень, добры дзень, і калі ласка, спадар Рыгор, заходзьце. Дазвольце, я ўсё-такі маску здыму. Не магу я з паважанымі людзьмі размаўляць праз такую маску. І Вы хочаце сарваць форум? Даруюць мяне і вядучыя, і гаспадары, але людзей я паважаю, а маска яна мне перашкаджае. Паважаныя сябры, паважаныя калегі, дазвольце ад сябе асабіста, ад сяброў, ад маіх сяброў па партыі Беларускага народнага фронта павітаць вас, удзельнікаў другога форума левых дэмакратычных сілаў, пажадаць вам поспеху і плённай працы на карысць нашай роднай Беларусі. Палітычнае падзяленне на левых і правых, якое ўпершыню узнікла ў часы Вялікай французскай рэвалюцыі, не надта падыходзіць для нас з вамі, для сучаснай Беларусі. Сёння мы ўсе разам змагаемся за палітычныя і сацыяльныя свабоды грамадзян нашай краіны. Партыя Беларускага народнага фронта, як і арганізацыі, якія вы прадстаўляеце на гэтым форуме, мае цэлы шэраг напрацовак, праграмных дакументаў палітычнай і эканамічнай сферы і таксама, конечно, і сацыяльнай сферы краіны. І хаця, можа быць, нашыя праграмныя дакументы ў якой-то ступені крыху адрозніваюцца ад напрацовак прадстаўнікоў вашых арганізацый, але нас яднае агульнае памкненне. Нас яднае памкненне зрабіць усё магчымае, каб жыццё нашых грамадзян, жыццё грамадзян нашай краіны з кожным днём станавілася больш заможным і шчаслівым. Мы ўсе разам імкнёмся праз рэформы вывесці нашу Беларусь з той багны, з той бездані, у якую завёў яе існуючы рэжым. І як паказвае час, нашыя прапановы з кожным днём маюць усё большую актуальнасць. Як прыклад, хачу прыпыніцца на двух праграмных дакументах, якія распрацоўвалі прадстаўнікі партыі БНФ. Першы дакумент – это праграма рэфармавання сістэмы аховы здароўя, распрацоўшчыкам якой з'яўляецца сябра сойму партыі БНФ, кандыдат медыцынскіх навук Сяргей Мальчык з Гародні. Другі дакумент – канцэпцыя рэфармавання жыллёва-камунальнай гаспадаркі Беларусі, над якой прыйшлося папрацаваць і мне. Чаму я менавіта прыпыніўся на гэтых праграмных дакументах? Бо медыцына і жыллёва-камунальная гаспадарка – гэта тыя сферы, якія патрэбны любому грамадзяніну, ад яго нараджэння да апошніх яго дзён жыцця. Але негатыўныя працэсы, што там адбываюцца, не тое, што напружваюць грамадства, яны сведчаць аб насоўваючайся катастрофе. Паглядзіце, з Беларусі на сённяшні дзень з'язджаюць самыя высокакваліфікаваныя ўрачы. І ў звязку з пандэміяй хутка ўжо ў Беларусі некаму будзе лячыць нас з вамі, некаму будзе лячыць нашых грамадзянаў. Гэта праблема ўжо востра адчуваецца ў сельскіх рэгіёнах нашай краіны. Не лепш абстаіць сітуацыя ў сістэме жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Аб чым сведчаць шматлікія аварыі ў зімовы перыяд на камунальных аб'ектах. Па статыстыцы, на жыллёва-камунальных аб'ектах штодзень адбываецца ў сярэднім 4 буйныя аварыі у гэты бягучы зімовы перыяд. І вы паглядзіце, як камунальнікі нават не змаглі справіцца з выпрабаваннем, можна сказаць, у кавычках, першымі снегападамі, якія адбыліся ў Беларусі. І на фоне такіх негатыўных працэсаў Улады упарта адмаўляюцца ад правядзення рэформаў у медыцыне, у жыллёва-камунальнай гаспадарцы, у іншых сферах. Беларусь з нецярпеннем чакае вясну. Беларусы з нецярпеннем чакаюць вясну. І вясна прыйдзе на Беларусь. Не толькі як пара года, прагнаўшы сцюжу з нашай зямлі. На Беларусь на змену сцюжы прыйдзе вясна са зменамі ў беларускім грамадстве для адраджэння, для еўрапейскай дэмакратычнай беларускай Беларусі. І наша зямля, зямля пад белымі крыламі, адрадзіцца для годнага жыцця беларусаў і прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў, якія пражываюць спакон веку на нашай зямлі. А крылы будуць патрэбны два: і левае, і правае. Бо з адным.